Мінэканомікі прапанавала беларусам адмовіцца ад пенсіі, але што ўзамен? Беларуснафта пракаментавала закіды пра быццам бы дазвол толькі на 20 літраў паліва на мяжы з Расіяй, цуд на Менскім моры і цяжкая сітуацыя ў нараўлянскай больніцы. Колькі грошай зарабіў стадыён «Дынама» на праглядзе фіналу чэмпіянату свету і што адбываецца на мяжы Беларусі з Украінай? З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Жудаснае дарожна-транспартавае здарэнне на шашы Менск-горадня, кадры якога больш нагадваюць фільм жахаў. Падчас руху на трасе М6 легкавы аўтамабіль наскрозь прабіла металічнай дарожнай агароджаю. Адбойнік літаральна прайшоў праз увесь кузаў машыны. Афіцыйнай інфармацыі пра прычыны аварыі, колькасць пацярпелых пакуль няма. На месцы здарэння працавалі экстранныя службы. Экстрэмальнае надвор'е на Магілёўшчыне. Сёння раніцаю на захад ад Бабруйску відавочцы зафіксавалі сапраўдны смерч. Кадры прыроднай анамаліі апублікавалі ў супольнасці беларускія паляўнічыя за штормамі. Метэаролагі пацвердзілі, гэта 100% смерч, паколькі кандэнсацыйная варонка выразна дакранулася да паверхні зямлі. Паводле эксперту, падобныя атмасферныя з'явы апошнім часам назіраюцца ў Беларусі ўсё часцей. Звычайна яны маюць невялікую сілу і існуюць нядоўга. Аднак спецыялісты заклікаюць да асцярожнасці. Нават слабы смерч можа нанесці сур'ёзную пагрозу жыццю праз шквалісты вецер і абломкі, што ляцяць. Яшчэ адну рэдкую і відовішчную прыродную з'яву зафіксавалі на Вілейскім вадасховішчы. Над паверхняй вады раптоўна ўтварыўся віхор, што імкліва падняў паветра слуп вады. Гэтае відовішча разгарнулася проста на вачах у турыстаў і прымусіла сур'ёзна пахвалявацца тых, хто адпачываў на беразе. Спецыялісты супакойваюць, вонкава з'ява вельмі нагадвае сапраўдны тарнада. Аднак такія водныя віхры звычайна маюць значна меншую сілу. Тым не менш, яны ўсё роўна нясуць пагрозу для людзей паблізу і могуць лёгка перакуліць лодкі ці іншыя малыя судны. Беларуснафта назвала фэйкам інфармацыю пра ўвядзенне лімітаў на бензін каля расійскай мяжы. Раней у сацсетках пашырыліся чуткі, што на запраўку ў паселішчы Язярышча кіроўцам выдаюць не больш за 20 літраў паліва ў адныя рукі праз наплыў транзітных машынаў. Кіраўніцтва кампаніі запэўнівае, што ніякага дэфіцыту няма, а запраўкі працуюць у штатным рэжыме. Новаўвядзення на памежных АЗС Віцебшчыны сапраўды з'явіліся, але яны датычаць толькі фінансавай дысцыпліны. Папулярная паслуга «Запраўка да поўнага бака» цяпер даступная выняткова паводле папярэдняй аплаты. Самых жа аб'ёмаў паліва ніхто не абмяжоўваў. Міністэрства эканомікі Беларусі заклікае грамадзянаў часова адмовіцца ад атрымання пенсіі ў абмен на істотнае павелічэнне выплатаў у будучыні. Паводле навуковага інстытуту ведамства, калі пры дасягненні пенсійнага ўзросту працягваць працаваць і не забіраць грошы, то за 5 гадоў сума будучай пенсіі вырасце ў 1,8 разу, а за 6 гадоў адмовы адразу ўдвая. Паралельна ўлады прасоўваюць дзяржаўную назапашвальную праграму 3+3, у якую ўжо ўступілі больш за 60 тысяч чалавек. Аднак незалежныя эксперты адзначаюць, папулярнасць такіх ініцыятываў у краіне застаецца нізкаю. Галоўныя прычыны – невялікія заробкі і агульны недавер грамадзянаў да доўгатэрміновай эканамічнай стабільнасці. Нагадаем, сёння пенсійны ўзрост у Беларусі складае 58 гадоў для жанчын і 63 гады для мужчынаў. Дзяржаўная памежная служба Украіны актыўна ўзмацняе паўночныя рубяжы і стварае так званую кіл-зону на выпадак патэнцыйнага нападу з тэрыторыі Беларусі. На мяжы тэрмінова рэюць супрацьтанкавыя равы, усталёўваюць шматузроўневыя загароды з калючага дроту і выбудоўваюць шэрагі бетонных зубоў цмока. Паводле задумы вайскоўцаў, гэтыя лабірынты перашкодаў павінны спыніць і затрымаць сілы праціўніка, ператварыўшы іх у лёгкія мішэні для ўкраінскіх FPV-дронаў. Асабліва ўвага надаецца водным аб'ектам, у прыватнасці рацэ Дняпро. Пры гэтым украінскія памежнікі адзначаюць, што падчас рачных рэйдаў рэгулярна бачаць патрулі Беларусі. Аднак ніякіх правакацыйных дзеянняў з іхнага боку пакуль не зафіксавана. Платнае навучанне ў Беларусі вызваляе ад абавязковага размеркавання, але каштуе дорага – ад 3,5 да 8 тысячаў рублёў за першы курс. Калі такой сумы ў гаманцы няма, у самы час уступнай кампаніі абітурыентам ды іхным бацькам прапануюць некалькі фінансавых інструментаў. Сямейны капітал пры нараджэнні трэцяга дзіцяці дзяржава вылучае больш за 33 тысячы рублёў, якія можна выдаткаваць на навучанне. Ільготны крэдыт даступны ў Беларусбанку пад палову стаўкі рэфінансавання для першай адукацыі на дзённым аддзяленні, але пры ўмове нізкага даходу сям'і. Камерцыйныя пазыкі, іншыя банкі гатовыя крэдытаваць навучанне пад 12-15% гадавых. Прыемным бонусам станецца падатковы вылік, які дазволіць вярнуць 13% ад унесенай сумы.
Незвычайнага пассажыра знялі на відэа ў менскім аўтобусе нумар 116. Проста па салоне там бегаў прусак. Відавочцам ад такога суседства было не да смеху. Без каментара. Гэтую ноччу фінал чэмпіянату свету Іспанія-Аргентына трымаў напружанне мільёны, а Менск перажыў сапраўдны спартовы бум. Галоўную лакацыю для прагляду матчу стаўся стадыён «Дынама», куды паглядзець трансляцыю прыйшлі амаль 24 тысячы чалавек. При цене квітка 6 рублёў арэна толькі на ўваходзе зарабіла каля 50 тысяч долараў. Яшчэ 1500 заўзятараў збіраліся на плошчы Якуба Коласа, дзе перад гульнёю выступаў рэпер L1. Перамога іспанцаў у экстратайме падарыла свята адным і слёзы іншым, а вось зацягнуты матч пакінуў менчукоў без метро. Дадому людзі расходзіліся пешшу, бо ехалі таксоўкамі паводле завоблачных тарыфаў. Жыхары на Роўлі б'юць трывогу. У мясцовым раённым шпіталі фактычна зачынілі дзіцячае аддзяленне. Бацькі наракаюць, што хворыя дзеці цяпер вымушаныя заставацца на шпіталізацыі ў агульнай хірургіі разам са старымі асобамі. Пра гэта паведамляе выданне «Наша Ніва». Адміністрацыя больніцы ад каментароў устрымліваецца, спасылаючыся на тое, што начмед у адпачынку. У аддзяленні ж пацвердзілі перавод маленькіх пацыентаў да дарослых, аднак не здолелі удакладніць тэрмінаў гэтых зменаў. Пры гэтым дзяржаўная прэса заклікае не панікаваць і рапартуе, што педыятрыя працуе ў штатным рэжыме, а ператасаванне часовае і звязанае з рамонтам на першым паверсе. На Менскім моры ратавальнікі правялі экстранную аперацыю для ратавання 11гадовага хлопчыка. Увечары 18 ліпеня занепакоеныя бацькі паведамілі, што іхны сын знік з віду падчас катання на саббордзе. Як высветлілася, праз рэзкае ўзмацненне ветру і высокія хвалі дзіця пачало імкліва адносіць у глыб вадасховішча. Ратавальнікі выявілі школьнікаў у ваколіцы другога пляжу на адлегласці 1,5 кіламетра ад берага. Да гэтага моманту хлопчык ужо некалькі разоў падаў у ваду і быў цалкам абяссілены. Малога саббардыста своечасова паднялі на борт і паспяхова перадалі бацькам. Сёння спаўняецца роўна 10 гадоў з дня забойства знанага беларускага журналіста Паўла Шарамета. 20 ліпеня 2016 яго на аўтамабіль узарвалі ў цэнтры Кіева. Шарамет, які стварыў партал «Беларускі партызан» і адкрыта крытыкаваў рэжымы ў Менску і Маскве, загінуў у веку 45 гадоў. Праз дзесяцігоддзе пакарання за гэтае злачынства так ніхто і не панёс. Судовы працэс ва ўкраіне некалькі разоў прыпыняўся, а выканаўцаў і замоўцаў дасюль афіцыйна не назвалі. Следства і эксперты працягваюць разглядаць дзве асноўныя версіі: расійскі след з боку ФСБ і беларускі след, верагодную ліквідацыю журналіста сіламі КДБ па беспасярэднім загадзе Александра Лукашэнкі. У апісанні пад гэтым відэа вы можаце знайсці спасылку на мою размову з жонкаю забітага ва ўкраіне знанага журналіста Георгія Гангадзе, Міраславу Гангадзе. Размаўляем там акурат пра ейнага мужа і Паўла Шарамета. І на гэтым мы сёння ставім кропку, стаўце лайки, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.